14 верасня касцёл Узвышэння Святога Крыжа ў Баранавічах адзначыў свой 100-гадовы юбілей. На свята прыехала мясцовае духавенства, манахіні, а таксама вернікі і госці з розных мясцін Беларусі. На пачатку адбылася ўрачыстая святая імша. Потым для ўсіх прысутных быў арганізаваны пачастунак і музычная праграма, падчас якой выступіў ансамбль «Вербіца». Касцёл Узвышэння Святога Крыжа быў пабудаваны ў 1925 годзе сіламі вернікаў, мясцовага пробашча ксяндза Люцыяна Жаланткоўскага, а таксама прадстаўнікоў графскага роду Развадоўскіх. У савецкі час касцёл не зачыняўся і доўга быў адзіным каталіцкім храмам у Баранавічах. Гэта найстарэйшы касцёл у горадзе.